Усім прывітанне! Мы запрашаем вас у гісторыка-краязнаўчы музей Любчанскага краю. Што на Навагрудчыне? Наш музей вельмі багаты на гістарычную інфармацыю і здзівіць любога наведвальніка. Якія ж існуюць тры прычыны, каб наведаць музей у Любчы? Зараз даведаемся. Запрашаем! Першая прычына. У ніводным музеі нашай краіны вы не сустрэнеце вось такі унікальны прадмет. Бронзавы флюгер-ветрынік брамнай вежы Любчанскага замка 16 стагоддзя. На ім змешчаны родавыя гербы ўладальнікаў замка, сапегаў і радзівілаў. Таксама на флюгеры выбіта дата 1581 год. Менавіта гэты год лічыцца альбо пачаткам, альбо заканчэннем будаўніцтва Любчанскага замка магнатам Янам Кішкам на левым беразе ракі Нёман. Другая прычына наведаць наш музей. Вы бачыце драўлянае кола для веласіпеда. Проста цуд! Яно зроблена без адзінага цвічка. Як такое магчыма? У 19 стагоддзі нашыя продкі добра ведалі тэхналогію выраба такога кола. Справа ў тым, што дрэва, якое доўгі час знаходзіцца ў вадзе, становіцца гнуткім і эластычным. Пагэтаму бралі дзве тонкіх драўляных дошачкі, замочвалі ў вадзе, затым, дастаўшы, прыдавалі ім форму і высушвалі. А вось як потым гэтыя дзве частачкі скраплялі, я абавязкова вам раскажу, калі вы наведаеце наш музей. Трэцяя прычына прыехаць на экскурсію ў наш музей – дакрануцца да гераічнай старонкі ваеннай гісторыі Любчанскай зямлі. Перад вамі льняная сукенка з затуленай ад нямецка-фашысцкай кулі, у якой загінула наша легендарная зямлячка, юная камсамолка партызанскага атрада імя Катоўскага Людміла Паўлаўна Сечка. Нарадзілася дзяўчына ў 1924 годзе у вёсцы Чарэшля, недалёка ад Любчы. У гады Вялікай айчыннай вайны пачынала свой баявы шлях у якасці разведчыцы партызанскага атрада. Была членам маладзёжнай падпольнай арганізацыі, загінула ў баі з нямецкімі акупантамі пры ліквідацыі нямецкага гарнізона у вёсцы Лугамавічы Іўеўскага раёна ў 1944 годзе. А пра гераічны подзвіг, здзейснены юнай партызанкай, вы даведаецеся, наведаўшы аддзел Вялікай айчыннай вайны нашага музея. Чакаем вас у нашым народным гісторыка-краязнаўчым музеі Любчанскага краю на цікавую экскурсію, карысныя майстар-класы і інтэрактыўныя гульні. Прыязджайце і не пашкадуеце!